Вы шукаеце захапляльных прыгод? Вам хочацца узбагаціць сваё жыццё, пашырыць кругагляд? Вы шукаеце партал у свет ведаў, культуры і гісторыі? Тады вам у музей. Запрашаю ў Жыткавіцкі раённы музей гісторыі адукацыі. У наш час ад інфармацыі цяжэй абараніцца, чым знайсці яе. Маладое пакаленне, школьнікі, да і студэнты не разумеюць, чаму іх зачынілі ў 4 сценах класнага кабінета і стараюцца данесці інфармацыю, якую яны за некалькі хвілін пры неабходнасці могуць знайсці ў інтэрнэце. А калі школа не тое месца, дзе мы атрымліваем веды, то што важнага для сябе мы можам узяць у школе? А якое стаўленне да школы было ў розныя часы? Ці з вялікім задавальненнем наведвалі школу нашы прабабулі ці прадзядулі? Даведацца пра гэта адна з прычын наведаць Жыткавіцкі раённы музей і гісторыі адукацыі. Многія бацькі не ведаюць, куды схадзіць разам з дзецьмі, каб гэта было цікава і з карысцю адначасова. Музеі – гэта ідэальны варыянт. Я раю наведаць наш музей усёй сям'ёй, запрасіць яшчэ і дзядулю з бабуляй. Яны стануць найлепшымі экскурсаводамі ў музеі гісторыі адукацыі. Гэта будзе магчымасць ім, старэйшаму пакаленню, успомніць свае школьныя гады, убачыўшы экспанаты музея, і расказваць будуць з такім захапленнем, што цікава будзе усім. Гэта другая прычына наведаць Жыткавіцкі раённы музей і гісторыі адукацыі, прычым усёй сям'ёй. Калі спытаць у школьнікаў розных пакаленняў, што самае лепшае, цікавае, прыемнае ў школе, думаю, многія адкажуць, што гэта перапынак. Як праходзілі перапынкі паміж урокамі ў школах раней? Якімі гульнямі займаліся дзеці? Пра гэта не толькі раскажам, а і пакажам, навучым гуляць. Гэта трэцяя прычына наведаць Жыткавіцкі раённы музей гісторыі адукацыі.